Мы ўсе тут сабраліся, людзі і прадстаўнікі, якія былі пад акупацыяй Савецкага Саюза. Мы павінны разумець, што пакуль існуе Расійская імперія, да гэтага часу будзе пагроза нашай незалежнасці. Мы павінны дзейнічаць разам. Мы павінны аб'ядноўвацца так, як у 90-х годах усе змагаліся супраць Савецкага Саюза, пачынаючы ад Берлінскай сцяны і канчаючы Грузіяй і канчаючы Сібіру. Дык вось, як дзейнічае гэтая сістэма? Яна падрыхтоўвае сваю пятую калону, яна засылае сваю агентуру, яна ставіць сваіх стаўленікаў і цераз іх робіць сваю акупацыйную палітыку. Так быў зроблены стаўленік Януковіч. Так быў зроблены стаўленік Лукашэнка. Украінскі народ прагнаў Януковіча. Што робіць Расія? Акупацыю Крыма, акупацыю Данбаса. Яны пашлі ў адкрытую вайну. Яны не паправяцца, пакуль не знікне гэта імперія. Наша задача — спрыяць таму, каб гэта імперія развалілася. Іначай гэта небяспека ўсёй еўрапейскай цывілізацыі і ў першую чаргу нам. Мы павінны трымаць наша адзінства на ўсіх узроўнях, не абавязкова ў арганізацыях. Кожны з нас, малдаванін, беларус, украінец, латыш, дзе б мы не пачулі, што нейкага з нас, нейкага ці паляка трактуюць расейцы ў непадобны стан, мы павінны яго абараняць. Мы павінны абараняць адзін аднаго. Такая салідарнасць была ў 90-х годах, калі змагаліся супраць Савецкага Саюза, і мы тады перамаглі, і Савецкі Саюз рухнуў, але засталася імперія. І вот супроць яе мы павінны накіраваць свае высілкі. Украінцы, не верце Лукашэнку. Гэта падстаўная авечка, якая завядзе у тупік. Гэта той жа самы Януковіч. Гэта чалавек, які выконвае усе ўказанні Пуціна. І так званая Мінскія згода, якая адбылася, гэта фактычна завялі ўсю справу ў тупік. Можна было ў 14 годзе ў жніўні вырашыць пытанне з Данбасам. Гэта яны стрымалі гэта ўсё. І гэта рабіў у першую чаргу Лукашэнка. Лукашэнка — гэта здраднік нацыі. Наш лозунг: «Лукашэнка прэч! Лукашэнка, зыходзь!» Мы лічым, што ён павінен пайсці пад суд, гэтаксама, як і Януковіч. Мы павінны яднацца на нашых дэмакратычных, нацыянальных прынцыпах, на нашай салідарнасці. Гісторыя паказвае, што калі мы будзем усе разам, мы пераможам.